На дзяды вячэру ці абед гатавалі не шкадуючы прадуктаў. А ў некаторых мясцінах на гэтае свята клікалі гасцей, у некаторых запрашалі далёкіх і блізкіх сваякоў. Галоўная частка святкавання – гэта кармленне душ. Каб запрасіць іх за стол, гаспадыня пякла бліны і першы блін яшчэ гарачым рвала на кавалкі і раскладвала па вокнах, каб дзяды прыходзілі на вячэру. Продкаў трэба было вельмі добра пачаставаць, каб яны потым цэлы год клапаціліся пра гаспадарку, спрыялі таму, каб сям'я была багатая з дабрабытам. У розных мясцінах на стол ставілі розную колькасць страваў. Недзе было прынята цотная колькасць, а недзе няцотная. А ў некаторых іншых вёсках, нягледзячы на то, колькі прыгатавалі, дазвалялася з'есці, пакаштаваць толькі 3 стравы і выпіць толькі 3 чаркі. Сярод страваў, которые рыхтавалі на дзяды, было мяса, печанае альбо варанае, куцця, бліны, клёцкі, гарох з макавым малаком, верашчака, крупнік з рыбаю альбо грыбамі. Куцця, конечно, адно з галоўных страваў, такая абрадавая ежа, у некаторых месцах яе называлі яшчэ канонам. Для дзядоў на стале пакідалі чарку дзедаўскую, міску для дзядоў і лыжку. І ў гэтую чарку кожны, хто збіраўся выпіць, адліваў патрошачку, і кожны, хто збіраўся нешта частаваць, адкладваў на талерку, каб дзяды таксама пачаставаліся.